Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас са сваёй штотыднёвым аналізам падзеяў кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Добрый день, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, давайте пачнем з таких самых апошніх актуальных навінаў, якія прыйшлі, а потым перайдзем, можа быть, да больш таких шырокіх і глобальных тэм. Апошняя навіна гэта учорашняя вечарам, здаецца, прэм'ер-міністр Дональд Туск заявіў пра тое, што не выключана ці нават ужо плануецца у лістападзе адкрыццё двух памежных пераходаў з Беларусю. Як вам падаецца, ці спраўдзяцца гэтыя чаканні і што стаіць за гэтым магчымым ужо прынятым рашэннем польскіх уладаў? Для беларускіх грамадзянаў, якія зараз стаяць на мяжы і даволі доўгі час, там нейкія шумы, так? Для беларускіх грамадзянаў, для якія з вялікімі цяжкасцямі пераходзяць межы і стаяць гадзінамі для ўезду ў Беларусь ці выезду, канешне, гэта добрая навіна. І агульна для беларускага грамадства, якое зараз даволі моцна ізаляванае ад Европы і знаходзіцца пад такімі штодзённым бомбардаваннем інфармацыйным з боку расійскіх СМІ і расійскіх культурных уплываў, гэта вельмі добра, бо спросціцца магчымасць выезду, спросціцца магчымасць усё ж такі аддыхаць, адпачываць і дыхаць свежым паветрам свабоды і дэмакратыі ў той жа Польшчы і еўрапейскіх краінах. Галоўнае, каб гэта было зрэалізаванае. Што тычыцца спадзяванняў з польскага боку, то відавочна, што польскія ўлады вырашылі выкарыстаць іншыя метады і падыходы для дээскалацыі сітуацыі на мяжы, паказаць у тым ліку і рэжыму Лукашенка, што ў ягоных інтарэсах, каб усё ж такі не вялася гібридная вайна і не дзейнічалі нейкія дэструктыўныя сілы на мяжы з Польшчай, каб разладаваць агульную сітуацыю. І, магчыма, гэта можа спрыяць таму, што зменшыцца прыток нелегальных мігрантаў, то бок павялічыцца ўсё ж такі функцыя контроля з боку рэжыма Лукашенка за ўласнымі межамі і за мігрантамі, і гэта першая задача, якую, канешне, можна было б вырашыць на карысць дзвюх краінаў і Беларусі, не беручы пад увагу там інтарэсы рэжыма Лукашенка, а менавіта для Беларусі злагоджанне сітуацыі адносінаў, нармалізацыя адносінаў з Польшчай, перш за ўсё для дзяржавы, як Беларусі, для беларускага грамадства вельмі карысна, як таксама карысна гэта і для польскага грамадства і Польшчы, бо ўсё ж такі і для беларусаў і Беларусі, і для Польшчы ёсць адзін вораг, гэта Расія, і трэба сканцэнтравацца, канешне, на вядзенні больш аператыўнай палітыкі і стратэгіі рэалізацыі скіраванай супраць Расіі. Наколькі спраўдзяцца вось гэтыя чаканні? Зараз, мне падаецца, цяжка сказаць з улікам таго, наколькі рэжым Лукашенка залежны ўсё ж такі ад Расіі, наколькі ўплывы і кантроль палітычны ажыццяўляюцца расійскімі ўладамі ў Беларусі. І, канешне ж, Масква не зацікаўлена ў тым, каб наша краіна збліжалася з Захадам. Нават пры наяўнасці вось гэтага аўтарытарнага рэжыму, той сістэмы і Лукашенка нелегітымнага, ўсё ж такі адарванне нават у гэтай сітуацыі з такімі умовамі, з якімі мы маем дачыненне, ўсё ж такі гульня у нейкае перацягванне каната, я думаю, для Беларусі, як для краіны, будзе карысна. Канешне, Лукашенка, які паразітуе на Беларусі і беларускім грамадстве, будзе гэта выкарыстоўваць для сваіх інтарэсаў, а
пастолькі пасколькі мы на сённяшні дзень не маем больш эфектыўных механізмаў уздзеяння на рэжым Лукашенко, ну застаецца вось спроба нейкага манёўру, нейкай гульні з рэжымам Лукашенко. То бок Польшча фактычна гатова пайсці на такі крок, але вы кажаце, трэба паглядзець, наколькі залежнасць Мінска ад Масквы вялікая, наколькі ён самастойны ў прыняцці гэтага рашэння. То бок Москва можа быць падштурхнуць ці справакаваць там ці Мінск, ці скажа, каб Мінск справакаваў нейкія інцыдэнт ці канфлікт на мяжы, каб Польша адмовілася ад гэтай ідэі. Напрыклад, новая хваля мігрантаў, так, ці прарываў праз мяжу можа адбыцца, ці, напрыклад, залятуць зонды, як тую ж Літву кантрабанда. Над гэтым можна паставіць вялікі знак запытання. Гэта могуць зрабіць якія групы дыверсійныя, якія, напэўна, дзейнічаюць у Беларусі расійскія, так, канешне, пад ціскам Расія, Лукашенко можа такую палітыку зрэалізаваць. Хаця на сённяшні момант гэта рацыянальна нават для яго, нават для Лукашенко гэта самы якраз такі той выхад, які яму патрэбны, тая гульня, тыя кантакты, якія маглі б нейкім чынам яшчэ узмоцніць ягоную нейкую пазіцыю ўнутры Беларусі. Гэта выгадна Лукашенко. Абсалютна, але пытанне, ці ягоная выгада пераважае над выгадай Масквы. Для Масквы, безумоўна, гэта ніяк не ўбудоўваецца ў іх планы, яны будуць усялякім чынам сабатаваць. Таму, як і сама вось гэтая палітыка гібридных атак і выкарыстоўвання мігрантаў, якая пачалася з 21 году, гэта таксама той же самы механізм выкарыстання Беларусі Лукашенко ў інтарэсах Масквы, каб цалкам яе ізаляваць, як і пасадка самалёта Ryanair. Так што калі Масква будзе супраць гэтага, я думаю, што сітуацыя на мяжы не зменіцца. Але нават у такой сітуацыі, калі Польшча ўсё ж такі працягне такую палітыку адкрытых дзвярэй для беларусаў, для беларускага грамадства. Гэта ўсё ж такі з пункту гледжання прагматычнага нават, я зараз не кажу пра пытанне бяспекі, а з пункту гледжання гуманітарнага, так, з пункту гледжання разылявання, так, адцягвання менавіта часткі беларускай супольнасці ад расійскага ўплыву і такога культурна-інфармацыйнай інтэграцыі ці інкарпорацыі, гэта, канешне, карысна. Зараз мы вернемся до пытання бяспекі, так? Да, ну, безумоўна, таму што вот акурат такі сённяшняя навіна пра тое, што запыталіся ў прадстаўніка польскіх спецслужбаў, как бы, што дае падставы польскаму кіраўніцтву, спасылаючыся на інфармацыю спецслужбаў, прыходзіць да высновы, што сітуацыя, ну, как бы, нармальная для того, каб адкрыць гэтыя памежныя пераходы, і ён сказаў, што да, мы збіраем, вот, аналізуем, і, как бы, уся інфармацыя дае падставы сцвярджаць, што з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі можна адкрываць. Сапраўды, вот, вы згодныя з гэтым? Пакуль мігранты нікуды там не дзеліся, так, і ёсць і будуць інструменты ўздзеяння і правакацыі, тым больш, што яны адбываюцца не на памежных пераходах, а якраз такі на дзесьці там на перыферыі, калі мы берем гарадзенскую вобласць. Што тычыцца другога пытання гэтай інфільтрацыі ці спробы выслаць у Польшчу агентаў, ну, на жаль, дзейнасць спецслужб такая, што ці адчынены межы, ці зачыненыя межы, яны будуць з'яўляцца ў Польшчы. І нават вось апошняя група, якая была затрымана агенцтвам унутранай бяспекі Польшчы, у ёй дзейнічалі украінцы. Так, то рускія могуць вербаваць для сваёй дзейнасці каго заўгодна, і украінцаў, і беларусаў. І з гэтым трэба разумець. То бок павінна узмоцніцца якраз такі контрвывядоўчая дзейнасць, бо грамадства і спецслужбы павінны быць больш пільнымі, і гэта не азначае, што калі мяжа зачынена, то ўжо ўсё, праблема ўнутранай бяспекі вырашана. Такога ніколі не будзе. Нават у савецкія часы можам прыгадаць, калі нават тут быў жалезная заслона, занавес, просто
не выпускалі самі савецкія ўлады беларускіх грамадзянаў, шпіёнаў савецкіх, і сетка вывядоўчая савецкая была настолькі моцная, што тут не было турыстаў, але было шпіёны. Так, таму я лічу, што будзе больш усё ж такі пазітыўных, карысных элементаў вось працэса дэізаляцыі Беларусі, салідарызацыі з беларускім грамадствам, а не нейкага абмежавання і нейкага ціску. У сэнсе таксама санкцыйнага ціску, бо дагэтуль шмат праблем са шмат якімі праблемамі беларусы сутыкаюцца ўжо ў іміграцыі, так і каб адчыніць свой бізнес і адчыніць рахункі ў банках, у сцяж у некаторых банках, нават у большасці, у Польшчы ці ў іншых краінах ёсць праблемы проста, каб адчыніць, адкрыць рахунак ці зарэгістраваць фірму. Такія сустракаюцца праблем. Таму ўсё ж такі мне падаецца, гэта вельмі добры рацыянальны крок польскага ўраду, які падкрэслівае, што беларусы і Беларусь як, скажем, такая цывілізацыйная прастора, як сімвал ўсё ж такі не з'яўляецца ворагам. Ворагам ёсць рэжым, ёсць інстытуты дзяржаўныя, якія падпарадкаваны інтарэсам Масквы і Масква. І ўсё ж такі гэта раздзел, падзел, выбарчасць, думаю, будзе і для Польшчы, і для беларусаў вельмі карысна. Давайте мы з беларускім бокам яшчэ тут пару пытанняў разбярэмся, потым звернемся ўсё ж таки да заходняга, да польскага канкрэтна. З'явілася учора днём інфармацыя ад Туска пра вось гэтыя планы адкрыцця двухпамежных пераходаў, і вечарам выходзіць прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсмонт да журналістаў этих, найперш там расійскіх і іх прапагандыстаў лукашэнкаўскіх, і заяўляе пра тое, што дакладна у снежні на тэрыторыі Беларусі будзе расійскі гэты так званы арэшнік размешчаны. Ну как бы здавалася б, адно другога не датычыць, але калі разглядаць з пункту гледжання эскалацыі адносінаў і атмасферы ўвогуле, то как бы нейкае супадзенне атрымліваецца ці не? Ну, з гэтым пытаннем зразумела, на маю думку, ўсё, бо Беларусь у стратэгічным плане яна уваходзіць у прастору Расіі. Тут ужо нават як будуць адчынены межы, не будуць адчынены межы. На гэтую сітуацыю ніяк гэта не паўплывае. То бок я лічу, што гэта працэс той інкарпорацыі, які распачаўся з 2020 году, так званых сочынскіх дамоўленасцяў. Лукашенко павінен нешта Пуціну аддаваць за уласную падтрымку і, канешне, за тое, што Беларусь уцягнута ў вайну супраць Украіны, хаця і не ў актыўную фазу, але тым не менш уцягнута. Ну і, канешне, Беларусь з'яўляецца таксама, як і ядзерная зброя, элементам ціску на захад. То бок гульня гэтымі ядзернымі боегалоўкамі, на якія у гэтай сітуацыі як бы мы не адносіліся да Трампа, але тут можна адназначна яго пахваліць, які сказаў, што паслухайце, пускайце, не пускайце, у нас ёсць атамная падводная лодка ў берагоў Расіі, у любы момант мы можам, это ўпершыню такая вельмі жорсткая рыторыка амаль за год у дачыненні да Пуціна, гатовасць таксама выкарыстаць ядзерную зброю. Раней ён казаў пра тое, што мы не хацім вайны, не хацім эскалацыі, а тут сказаў ясна, што тут неважна, што ты там выпрабоўваеш, у нас хопіць патэнцыяла цябе знішчыць, лепей падумай пра мір. Дарэчы, выбачаюся, што я пераб'ю, просто сёння таксама з'явілася інфармацыя, што амерыканскія, заходнія, скажем так, спецслужбы дакладаюць Трампу найперш, але не толькі яму, пра тое, што сёння як ніколі Пуцін вельмі жорстка настроены працягваць вайну і не пагаджацца на спыненне, на нейкае перамір'е. То бок ідзе вось гэтае асэнсаванне і разуменне таго, што там как бы не дамовіўся, туды запінкі не прышлеш. Я думаю, што Пуцін вельмі добра выкарыстаў сітуацыю і такі падыход. Можна доўга спрачацца там, ці там Трамп ад пачатку агент, ці просто маглі выкарыстоўваць тое атачэнне, якое было вакол Трампа, таго ж Уіткіфа.
факт у тым, што яны выкарысталі амаль год, яны маніпулявалі Трампам, забяспечыўшы, прынамсі тое, што Расія паспрабавала прарваць абарону украінскую, сканцэнтраваць сілы неабходныя, былі перапынкі ў пастаўках узбраенню, інфармацыі, ўсё гэта было. Быў шок таксама ў Еўропе, зараз прынамсі часткова візуальна, часткова у рыторыцы палітыка Трампа стала стабілізавацца, што ў дачыненні да Пуціна і становіцца больш радыкальнай, то бок яна становіцца больш жорсткай у рыторыцы адназначна. Таксама быў дасланы сігнал Венгрыі, хіба учора Турцыі, адносна таго, што мы ведаем, што вы там збіраецеся абыходзіць нашыя санкцыі, не рабіце, бо адчуеце нашу рэакцыю моц. То бок сігналы даволі моцныя, і я спадзяюся, што гэта матэрыялізуецца якасна ў пастаўках значных узбраенняў да фінансавання, і таксама вось такога ціску адносна энергетычных кампаній, санкцыі супраць Роснафты і Лукойла, гэта моцны удар. І, канешне, тут Пуцін вымушаны рэагаваць, а як рэагаваць? Менавіта эскалацыя. Іншага, па-іншаму ён бы і ніколі не рэагаваў, незалежна ад таго, ці быў бы Трамп лагодны, ён бы працягваў яго эксплуатаваць і змушаць да саступак коштам Украіны, ці не быў бы лагодны. Тут відавочна для ўсіх ад самага пачатку, не толькі там 22-14 году, што Расію можна змусіць толькі сілай. На жаль, час быў страчаны даволі шмат і рэсурсаў, і энергіі было скіравана зусім у іншы бок, у бок прымірэння. Для Лукашенка гэта таксама вельмі небяспечны сігнал. То бок Беларусь становіцца з размяшчэннем ужо там ядзерных боегаловак тактычнае ўзбраенне, з размяшчэннем арэшніка Беларусь ужо наўпрост становіцца вось асноўным цэлем для нанесення удару. І ці прэвентыўных, ці ўжо у адказ, так ці інакш Беларусь ужо разглядаецца як стратэгічная частка расійскай прасторы. Пры незалежнасці, так, яна ўсё ж такі фармальна палітычнай незалежнасці, яна ўжо будзе ўспрымацца як стратэгічная частка Расійскай Федэрацыі, як Крым, умоўна, і па нашай тэрыторыі нашай краіны, безумоўна, могуць быць нанесены удары застрашэння, напрыклад. Хаця палажэнне Беларусі такое, што ударыць па Беларусі і не зашкодзіць і не адчуць эфекту ў той жа Польшчы ці ў Літве немагчыма. Відавочна на гэта і разлік. Відавочна на гэта і разлік Расіі. Былі такія планы ў 80-х гадах, планы Агаркова по захопу танкавымі часткамі, ударамі кантынентальнай Еўропы. Вось быў план умоўна ўваходу ў Афганістан, так, Гаркоў быў, хіба, калі я не памыляюся, кіраўнік генеральнага штабу ўзброеных сілаў Савецкага Саюза. І быў план Агаркова, які там палягаў на тым, што калі мы вось Савецкі Саюз тымі сіламі, якія ёсць у Еўропе, захопяць заходнюю Еўропу, то Злучаныя Штаты Амерыкі не змогуць выкарыстаць ядзерную зброю, бо не будуць жа яны сваіх саюзнікаў бамбіць. І тут тое ж самае, такая ж самая сітуацыя. Бамбіць пры выкарыстанні той жа самай ядзернай зброі, хаця не думаю, што да гэтага дойдзе, але нават спекулюем пры, напрыклад, ужо такой моцнай эскалацыі і умоўна нават акупацыі, уварванні ўкраіны Балты, па Беларусі біць небяспечна ядзернай зброі, так. Ядзернай зброі хапае розных сур'ёзных там, да. Все роўна гэта можа нанесці пэўныя эфект ядзернага забруджвання, хаця калі гэта пачнецца, ўжо ніхто пра гэта не будзе думаць, але той факт, што гэтыя ўзбраенні могуць быць размешчаны пры мяжы
непасрэдна для ўзмацнення бяспекі той жа Польшчы і Літвы, як і з атамнай электрастанцыі, якая размешчана якраз такі ў стратэгічнай вельмі такой крытычнай зоны, бо якая колечы аварыя, які колеч там дыверсійны умоўна акт, такой шчыт, што ну давайте бомбіце, а вось уся ядерная там атамнае забруджванне пойдзе ў Европу. Это пралічана стратэгічна вайсковае вось такое размешчанне, каб мінімалізаваць страты у выпадку вайны ці павялічыць гэтыя страты для ворага, калі будуць нанесены нейкія удары ці канвенцыянальнай зброі, ці ядернай зброі па тэрыторыі Беларусі, бо так ці інакш пацерпіць тэрыторыя таго ж еўразвяза і краінаў НАТО. Давайте вернемся да рашэння Польшчы, так, спадзяюся, прынятага з пункту гледжання, але ты не менш яшчэ один момант, вот калі ўжо Літву згадалі, вам не падаецца троху дзіўная сітуацыя, што фактычна адначасова з-за гэтых метэазондаў з кантрабандай, якія дзесяткамі лятуць пастаянна у бок Літвы, Літва прымае рашэнне аб закрыцці усіх памежных, ну, фактычна мяжы з Беларусю, а Польшча ў гэты час гаворыць аб адкрыцці дадатковых памежных пунктаў. Я за адкрыццё, але ну как бы вот дзіўнае супадзенне. Ну тут яшчэ один момант, які я не ўзгадаў, ўсё ж такі пытанне палітычных вязняў відавочна можна дапусціць, што дайшлі да нейкай згоды і будзе выпушчаны пасля таго, як рашэнне будзе рэалізована той жа Андрэй Пачобут і польскі святар Гжегош Гавал і, магчыма, таксама і каталіцкія святары, магчыма, будзе зменшаны ціск на каталіцкі касцёл у Беларусі, вырашыцца пазітыўна пытанне чырвонага касцёлу, так. Усё гэта можа быць той трэк, у якім вяліся перамовы, якія, безумоўна, у шырокай прасторы не былі агучаны. Бо ўсё ж такі, як мы ведаем і разумеем, вось гэты гандаль, як бы гэта не гучала, ён застаецца, і механізмы рэалізацыі гэтага гандлю застаюцца па-за межамі публічнай прасторы, бо зразумела, што трэба вельмі асцярожна да гэтага ўсяго падыходзіць. Ну, спадзяюся, што менавіта гэтым скончыцца, прынамсі вызваленнем яшчэ некалькіх дзесяткаў палітычных вязняў, бо Лукашенко таксама павінен быў бы штосьці запрапанаваць Польшчы, каб яны пайшлі на такія сур'ёзныя саступкі. Гэта даволі сур'ёзныя саступкі, збліжэння з улікам таго, што адбылося ў 2021 годзе. Што тычыцца Літвы, то гэта таксама аспект унутранай палітыкі, бо нічым іншым Літва адказаць не можа. Гэта таксама ну, праява таго, што Літва, урад новы, які знаходзіцца пад сталай крытыкай, не можа забяспечыць паветраную прастору. Нейкая кантрабанда, неважна, кантрабанда, не кантрабанда, але проста той факт, што мяжа перасякаецца невядома якімі паветранымі сродкамі, і па сутнасці з гэтым не толькі дронамі, а вось аказваецца і кантрабандысты могуць спакойна выкарыстоўваць рознага кшталту тэхнічныя метады, тыя ж самыя дроны ці зонды, якія параліжуюць ключавую артэрыю, Віленскі аэрапорт, які некалькі гадзін, хіба яшчэ зараз, хіба ці ўжо функцыянуе? Не, ўжо функцыянуе. На некалькі дзён ён быў перарваны. Гэта ўжо, канешне, сур'ёзны удар і па эканоміцы, і па іміджу літоўскага ўраду, які не можа забяспечыць асноўныя вузлы, гарантаваць бяспеку. Канешне, ну, а што ў адказ? Каб кампенсаваць вось той уздым негатыўныя, зразумела негатыўныя рэакцыі. Неважна, ці разумеюць людзі, што адбываюцца на межы, ці не разумеюць, негатыўная рэакцыя вельмі моцная на тое, што вось урад бессільны. І дзеля таго, каб прадэманстраваць нейкую сілу, ну, наносіць жа удары ты не будзеш па тэрыторыі Беларусі. Вось зачыняецца мяжа. На маю думку, гэта такі збольшага ўсё ж такі папулістычны крок, як гэта было з польскай мяжой. Так, вось месяц назад, калі былі вучэнні, Польшча вырашыла на неабмежаваны тэрмін зачыніць мяжу, чтобы і там Кітай націснуў і гэтак далей. Я лічу, ну там паўжартам напісаў учора такі
пост, что я лічу, что Літва можа выкарыстаць сваіх кантрабандыстаў, каб просто запускаць туды паветраныя шарыкі, плюшавых мішак, ну нечым-то адказваць трэба, калі той бок вядзе гібридную вайну пры дапамозе кантрабандыстаў, то чаму не адказаць той уже у Літве няма сваіх кантрабандыстаў, няма кантрабандыстаў, якія будуць туды цыгаць. Нема што дасылаць просто. Ну можна знайсці что-нибудь там. Ну это що Кнырович плача, што эту самую пастаўкі туалетнай паперы забараніў, да. Памперсы, туалетную паперу можна дасылаць. Ну просто трэба у гэтым сэнсе таксама аператыўная дзейнасць увядзення гібриднай, калі просто быць пасіўным аглядальнікам таго, што вось, вядуць супраць нас гібридную вайну, будзем зачыняць межы. Гэта не актыўнае дзеянне, гэта пасіўная, гэта рэакцыя, просто палітычная рэакцыя, якая прапісвае бяссілле, бо гэта не спыніць, калі за паветранымі гэтымі зондамі стаяць КДБ ці ФСБ, і гэты элемент, і хутчэй за ўсё яно так і ёсць, гібриднай вайны, як параліж там аэрапорта ў Капенгагене ці у Антверпені, там лётаюць зонды над вайсковымі часткамі, гэта будзе працягвацца. І зачыненне, закрыццё межаў самі па сябе гэтае пытанне не вырашыць, бо не праз сухапутную мяжу адбываюцца гэтыя атакі. Просто я лічу, што ў гэтым кантэксце трэба большая аператыўнасць і большая актыўнасць у рэалізацыі такіх вось метадаў. Запусціце над астраўцом гэтыя зонды. Нехай вось ПВА яны супрацьпаветраную абарону падымуць і мігі. Нехай напружацца. Тады я лічу, што напэўна 100% больш зонды над тэрыторыяй Літвы і Польшчы не з'явяцца. А Літва і Польша і НАТО намагаецца знову вось гэтага правакатара, хулігана нейкім чынам задобрыць. Ой, мы тут нічога ў адказ рабіць не будем. Спадар Павел, вы што? Якія взялі і запусцілі дроны? Яны не могуць разабрацца, Рута да гэтага кажа, што там выпадкова яны там, ведаеце, ішлі, вярталіся на сваю базу і свярнулі не туды, да? Это ўжо нават не мае сэнсу каментаваць. Гэта настолькі бяззубая пазіцыя. Але Літва можа знову. Гэта ж гібридная вайна ажыццяўляецца не вайсковымі метадамі. То бок, гэта ж не азначае, што літоўскія вайскоўцы павінны запускаць. Вось хлопчыкі нейкія ў лесе гуляліся і запусцілі раптоўна дрон. Вось шукаем, знайсці не можам. Дзесьці там пахаваліся, але мы знойдзем іх. Як літвіністаў шукаць невядома дзе, так яны паднялі ўсю сістэму бяспекі. А як адказаць хаця б таким вось крокам, так, вось, паветраныя шары запускаць, то ўсё, тут же... А потым сказаць Лукашенку, як ён сказаў, некаму ж яны туды дасылалі гэтую кантрабанду, знайдзіце, каму яны дасылалі, а ніхто дасылаў. Дакладна. Зноў мы можам тут з вами жартаваць і разважаць, уплыву ні на літоўскую, ні на польскую палітыку мы не маем, яны ўсё баяцца справакаваць Расію, якая так ўжо навісла над усходняй і цэнтральнай Еўропы і робіць тут все, што заўгодна. І ў палітычным сэнсе, стратэгічным, і мігі дасылае, і дроны, а ты ўсё сядзяць і шукаюць згоды. Не трэба згоды. Кажу, што мала там патрыётаў літоўскіх, якія могуць закінуць, ці ты ж самыя беларусы, якія могуць раптоўна там дасылаць так званую кантрабанду. Вот бачыце, а мы тут папракаем наших, вот што яны кажуць, там, не злаваць дзеда. Там, уся пазіцыя палітыка на гэтым пабудавала, не злаваць дзядоў. Няма ресурсаў. Мы просто умоўна кідацца словамі, гэта не вырашае праблемы. Калі ёсць ресурсы нешта зрабіць рэальна, і калі за гэтым дзеяннем стаіць дзяржава, а не просто актыўнасць нейкая, гэта іншае, бо ты ўжо не злуеш, ты ўжо канкрэтна адказваеш сілай на сілу. А калі мы кажам пра апазіцыю, то это хутчэй такая рэакцыя бессільных, калі мы намагаемся вось нейкімі заявамі гучнымі, нейкімі абразамі. Зразумела, гэта псіхалагічная вайна і гэтак далей. Там пабальней утыкнуць Лукашенка. Але практычным сэнсе мы у гэтым нічога не вырашаем. А калі вядзецца гаворка пра бяспеку, тут шмат метадаў недыпламатычных. І не вайсковых, а вось такіх гібридных, каб просто паказаць, што добра, мы таксама можам. І дроны невядомыя
Ну, мы не ведаем хто. Ну вось ляцелі праз Літву і заляцелі, ну мы ж не ведаем, можа гэта рускія дроны заляцелі. Спадар Павел, давайте яшчэ раз вернемся до наших у тым ліку папярэдніх размоваў. Мы з вами разважалі на тэму того, что Захад, Европа дакладней поставілі канкрэтныя умовы Лукашенку, что павінны бы выкананы быць умовы, вызваленыя палітвязні, спыненыя рэпрэсіі, і тады будуць там здымацца санкцыі і гэтак далей. Тое ж самае конкретно с польскага боку было конкретно сказано: отпускайте Почобута и открываем Бобровники, здаецца, да? Открываем Бобровники. Зараз как бы атрымліваецца так, что вырашыў Захад змягчыць там, ці скажем так, скарэктаваць сваю пазіцыю ці стратэгію, што ладно, можа быть, і мы з першыя зробім крок насустрач, і са спадзяваннем, што ты таксама зробіш. Калі мы разважаем, калі мы ацэньваем палітыку Польшчы, то гэта ўсё ж такі не агульназаходні падыход, так? Гэта менавіта выбарчая палітыка самой Польшчы. Яны вырашылі такім чынам паспрабаваць. Но это саступка? Я не лічу, што гэта саступка. Гэта не саступка, гэта збалансаванне. Не трэба думаць, што гэта саступка, бо яны не саступаюць Лукашенко. Это перш за ўсё збалансаванне адносінаў да беларусаў. І яшчэ раз падкрэслю, гэта не дзеці Лукашенко і внукі будуць ездзіць у... Але здаецца, Бобровнікі і Казловіча это два грузавых памежных пункта. Ну, я думаю, што па Бобровнікі так. Але думаю, што за гэтым пойдуць і не грузавыя пераходы. Ну і тым больш, калі мы кажам там пра бізнес і гэтак далей. Не думаю, што гэта ўсё ж такі саступка, гэта злагоджанне сітуацыі і спроба ўсё ж такі зняць напружанасць у адносінах. Вельмі добра было б вырашыць таксама пытанне з візамі для беларусаў. Ну так. А што тычыцца палітыкі асобна заходняй у дачыненні злагоджання санкцый, то я такіх сігналаў не чуў. Там не думаю, што усе добра разумеюць, што Лукашенко не пойдзе на саступкі ў сэнсе палітычныя ўнутры краіны ці на спыненне рэпрэсій. Ну, выдатна. Да, дарэчы, аэрапорт у Вільні працуе. Былі такія перасцярогі, што можа быць ізноўку нейкія праблемы пачнуцца, але насамрэч, што мяне вельмі радуе, здолела вось толькі што прызямліцца ў Вільні наша экспертка Марыя Колесава-Гудзіліна. Так што вось пасля Паўла і яшчэ аднаго эфіра будуць нашы эксперткі, юрысткі Ганна Маціеўская і Марыя Колесава-Гудзіліна такі ў эфіры. Ўсё добра, усе даляцелі, усе здолеюць выйсці ў эфір. Але давайте пра саступкі, але з іншага боку. Ну, выбачайце, спадар Павел, паколькі Зянон Станіславович не прыходзіць до нас на эфір, то вам давядзецца адказваць, быць такім, я не ведаю, там не то што адвакатам, а тлумачом. Апошні допіс у Фейсбуку ад Зянона Станіславовича. Назіранне над паўтузінам пэўнай катэгорыі вызваленых вязняў. Усе яны у ДЭМ-СМІ, у двукосі пастаўлена ДЭМ-СМІ, што таксама пытанне, але ладно, ну яго меркаванне такое. Гучыць, павялічыць эканамічныя санкцыі, душыць рэжым, каб выпусціў усіх, фінляндызацыя Беларусі, нейтральная краіна, мост паміж Расіяй і Еўропай, два языка для Беларусі, беларускі варыянт рускага языка. 2020 год рэвалюцыя, Статкевіч герой, суверэнітэт, не галоўнае і таму падобнае. Але дадам, пралічыліся панове стратегі з КДБ. Позна іх выпусцілі, гэта ўжо не працуе. Састарэў увесь набор, поўны маргіналізм, голыя, і выхаду у іх няма. Можете ўсё ж таки патлумачыць, на што намекае Зянон Станіславович? Таму што калі вот узяць тэзісы, на якія ён спасылаецца, то гэта гучыць, ну, да прыкладу, ад таго ж самага Владимира Мацкевіча, ад Евгена Афнагеля, ад Міколы Дзядка, там, ад іншых, там, ад Вінярскага Максіма, Дуліна і гэтак далей. Гэта намёк на то, што гэта, ну, как бы КДБшныя нейкія тэзісы яны агучваюць, ці што? Не, я не думаю, што такая думка ставілася. Тут знову мы
сыходзім з той парадыгмы, у якой мы на сённяшні дзень знаходзімся, што вызваленыя палітычныя вязні, апошнія партыя, гэта вынік санкцый. Вось пытанне, навошта спекуляваць на тым, ці гэта вынік санкцый, ці не вынік санкцый. Відавочна, што гэта вынік трампаўскай палітыкі, і трэба вось гэтую палітыку ЗША ў кантэксце выцягвання людзей працягваць. Ці варта на гэтым спекуляваць, што за гэтым стаіць, там, ці гэта план КДБ, ці гэта не план КДБ. Галоўнае, што людзі былі вызвалены, калі гэты працэс працягнецца. Канешне, для ўсіх беларусаў гэта будзе важна. Што і якія думкі ўкладае Зенон Станіславович у такія пасты, ну, я не магу інтэрпрэтаваць. Ну, можа быць, все ж таки вы як там палітык, тут же ж палітычная фактычна заява. Вот вы як палітык можете палітычную заяву патлумачыць. Я лічу, што не варта, ну, у тым кантэксце, калі ідзе працэс вызвалення, прызываць да новых санкцый. Думаю, што таксама крытычныя заўвагі адносна прапановы таго ж Владзіміра Мацкевіча стварыць нейкую іншую беларускую мову, якое што выклікала, безумоўна, даволі шырокую ўжо рэакцыю і рэзананс адносна вось гэтай ідэі. Мне таксама падаецца, яна не зусім да месца і ввогуле незручная. Але асноўнае гэта, канешне, на фоне вызвалення прызывы для яшчэ большых санкцый. Гэта выглядае не вельмі лагічна. Добра, що ж таки не будете ж вы тут адказваць за тое, што сказаў іншы чалавек. Пытанне ад Антона Радзівонова. Давайте трошку на іншую тэму. Паважаны спадар Павел, на днях прачытаў навіну, што была прапанова прайсці паліграф чальцам КР. Яны адмовіліся. Пра што гэта сведчыць? Ну, гэта ні пра што не сведчыць. Но, агульна тыя справы і тыя сітуацыі вакол каардынацыйнай рады, ну, збольшага паказчык далейшага страты даверу да каардынацыйнай рады. Той факт, што адтуль сыходзіць ўсё больш і больш людзей, той же самы Кныровіч сышоў, гэта хутчэй не сведчанне ці не рэакцыя ад адмовы там прайсці паліграф ці нейкія іншыя працэдуры выяўлення праўды, а разуменне таго, што эфекту палітычнага ад гэтай структуры ніякага няма, што гэта сталася нейкім фігавым лістком, які выкарыстоўвае частка гэтага апазіцыйнага дэмакратычнага палітыкума, маніпулюе, прыватызавала часткова, бо фактычна КР перастаў быць голасам нават для той часткі выбарцаў, які туды аддалі за нейкія блокі ці за нейкіх дэлегатаў свае галасы. Канешне, прыватызацыя этой структуры просто прывядзе да знішчэння. Па сутнасці, пачаткова яна ўжо была прыватызавана ў 2020 годзе, потым адбылася рэпрыватызацыя, прыйшлі новыя людзі, новыя групы, якія ўзмацнілі свой уплыў. Это Офіс і НАУ. Зараз яны выкарыстоўваюць гэту структуру не для таго, каб гэта была трыбуна для крытыкі, трыбуна для выказвання, а хутчэй проста для фактар замацавання ўласных пазіцый, што вельмі небяспечна, бо сама па сабе структура КР, ідэя стварэння протапарламента, яна вельмі была добрая, але яе знішчылі вось гэтыя паддываннікавыя гульні, спробы замацаваць уплывы, не барацьба за агульны інтарэс, каб мага больш людзей там была прадстаўлена, менавіта барацьба паміж рознымі групоўкамі за замацаванне і захаванне сваіх уплываў і інтарэсаў змусіла і хутчэй паставіла нас, вольную Беларусь, перад фактам, што не варта ў гэтым працэсе ўдзельнічаць, бо гэта ўсё пераўтвараецца проста ў маленькую вазню і барацьбу паміж рознымі групоўкамі, а не барацьбу за агульны інтарэс. Якраз такі для беларускай дэмакратычнай супольнасці
стварэнне рэальна протапарламента, дзе былі прадстаўлены ўсе інтарэсы. І гэта была пляцоўка для абмеркаванняў і крытычных галасоў, незгоды і гэтак далей. Гэта павінна была ідэя быць, яна павінна была быць рэалізавана, але не была рэалізавана. І таму фактычна КР памёр ужо. Тое, з чым мы маем дачыненне, гэта зомбі, і гэта пляцоўка проста да выязджоў, выездаў кудысьці па-за межамі, а не вырашэнне нейкіх стратэгічных пытанняў, у тым ліку і пытанняў звязаных з дыаспорай. Гэта адбіваецца па сутнасці на ўсіх структурах. І на жаль, ужо зараз я не бачу магчымасці рэформаў нейкіх, перафарматавання, гэты распад будзе працягвацца, то бок вось гэты час, калі можна было б максімальна выкарыстаць і рэсурсы дыаспоры людскія і ідэі, ён быў змарнаваны. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я хацеў бы нагадаць, што сёння мы адзначаем, ці, скажем так, сёння такі дзень, ну, афіцыйна ён называецца Ноч расстраляных паэтаў. Хаця насамрэч у гэтую ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года было расстраляна больш за 100 дзеячоў не толькі культуры і мастацтва, але ўвогуле прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі. Я думаю, варта ўзгадаць на фоне гэтых драматычных падзеяў тое, што адбываецца з беларускай сучаснай гісторыі. Вось новы падручнік пад рэдакцыяй ці кантролем пільным Марзулюка, дзе цалкам адсутнічае ўзгадкі пра сталінскія рэпрэсіі. Фактычна гэтая цэнзура, дэсталінізацыя. У нас не тое, што ў нас адбываецца працэс там вяртання ў савецкае там мінулае. У нас поўнасцю па прынцыпах, па ідэях адбываецца дэсталінізацыя, калі злачынствы савецкага рэжыму, злачынствы сталінскага рэжыму цалкам прыхоўваюцца, не ўзгадваюцца, а спяваюцца дыферамбы і адбываецца прывязка да сённяшняга рэжыма. І тое, што нам неабходна ўвесь час узгадваць пра гэтую трагедыю і пра геноцид. Сапраўдны геноцид беларускага народа, а не тое, пра што он там швед нам расказвае. Вось гэта і ёсць. І гэты геноцид працягваецца і на сённяшні дзень рукамі рэжыма і таксама пры дапамозе Расіі. Што трэба памятаць, і давайте памятаць, сёння шмат дзе, у якіх гарадах, у якіх краінах будзе адбывацца вечарыны, імпрэзы з нагоды вось гэтага ночы, гэтай памяці. Афіцыйна ноч расстраляных паэтаў, насамрэч гэта даніна памяці геноциду тым беларусам, якія патрапілі пад геноцид крывавага бальшавіцкага тэрора. Памятаем. Ну і памятай, Марзалюк, што ўсё прыгадаецца. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь.